Тым Бертон. Кашмар на каляды. Пераклаў і чытае Макс Шчур. Вечарком у краіне памерлых, дзе восень аж да касцей праймае, на пагорку сядзеў і на месяц глядзеў Ясь шкялет, празваны Бабаем. Нібы смерць бляды, як стручок худы, з кажанком замест матылька, сумаваў ён, ажно паміраў з нуды. Мне абрыдла быць сейбітам вусцішных жахаў. Па начох я ўжо досыць стагнаў і бабахаў. Зубы і вочы баляць ад такое забавы, і ад танцаў злавесных смыляць мне суставы. Жыць, магчыма, жыццём цікавейшым, бадай, а то ўсё па цвінтарах хаджу, як бабай. Тут, нібы подых ветру, з паблізнай магілы дух сабачкі з'явіўся, плаксівы, панылы. Гэта нуль быў, адданы дружбак чалавечка. У дзіравае пысе паміргвала свечка. Быў сабачка для Яся найлепшы таварыш. Ды хіба ў гэткай роспачы, сябра, заўважыш? Марна цягам начы і наступнага дня Ясь бадзяўся вакол, прэч хандру адганяў. Тут, у лесе глухім, ночка не надышла яшчэ, Яся раптам прывабіла дзіўнае з'явішча. Недалёка, сярод невялічкай паляны, убачыў трое дзвярэй ён, вялізных, драўляных. Ясь стаяў і не мог даць відовішчу веры. Асабліва адны яго вабілі дзверы. У экстазе і трансе ён іх адчыніў. Паглынуў яго тут жа віхуры парыў. Ясь, сабе неўпрыкмет, прызямліўся знянацку ў самым цэнтры сталіцы калядаў — Каляцку. Ад святочных агнёў Ясь не плакаў німала. Вось якіх адчуванняў яму бракавала. Каб сябры не лічылі прыгоду прыдумкай, прыхапіў ён з сабою ласункаў, дарункаў, аздабленняў, святога партрэт Мікалая, з елкі зорку. Здабыча была немалая. А на шыльдзе Каляцку ухапіла рука мімалётам вялікую літару К. Што блішчэла і ззяла для Ясева вока снегу прыгаршчу над, ён цягнуў як сарока. І прынёс гэта ўсё, бы той злодзей цішком у край маўклівы і гаротны памерлых дадому. На трафеі з Каляцку страхоты таварышы пазіралі раты ад здзіўлення разявіўшы. Нават перапалохаліся некаторыя, да сюрпрызаў такіх у душы не гатовыя.
У наступныя дні зацяжной навальніцы Ясь не мог ад маркотных развагаў пазбыцца. Калі нехта быць можа святым Мікалаем, дык чаго мы наўкол толькі сум рассяваем? Я не горшы, бадай, за таго Мікалая. Як яго шырыць радасць штогод не стамляе. Гэтак, крыўдай засмучаны, думаў Бабай. І прыдумаў. А што? Паспрабую давай. Мікалай запакоўваў калядныя цацкі і пачуў з-за дзвярэй нейкі гоман дзівацкі. Падышоў, адчыніў. Во дзе радасць, цудоўненька! Да яго завітала гурма калядоўнікаў. Апрануліся дзецьмі нябожчыкі-пудзілы. На калядкі і секунды яны не марудзілі. Мікалая ў мяшок, каб не стаў адпірацца, і шусь да Яся, што выдумаў план аперацыі. Згуртаваўся народ з усяго таго свету. Мікалая ніхто з іх не бачыў дагэтуль. І пакуль у дзядулю ўзіраліся монстры, падзяліўся з ім Ясь сваім планам няпростым. Дзед Мікола, стаміўся ад прывіда ролі я. А ў цябе на забаву і смех манаполія. Значыць, сёлета я падарункі раздам. Быць святым Мікалаем я здолею і сам. За цябе павіншую дзяцей з калядой. Ты ж ляжы ў дамавіне, псуй людзям настрой, адпачні, не крыўдуй, майго пляну не лай. За цябе я не горшы, святы Мікалай. Ясь з сябрамі лічылі задуму выдатнай. Толькі уява пра свята ў іх змрочная надта. Каляда на парозе. Бабай без вагання у труну, а не ў санкі аленя ўпрагае. Тут, знянацку, пад самы прыход каляды стала хмарна і туманна, нібы на дзяды. Ясь змарнеў. Зацягнула імгла ўсё густая. Эх, Міколам не буду святым ні чартая. Тут, з глыбіняў смугі, невядома адкуль свечка бліснула. Хто гэта? Ведама ж, нуль. Яська скеміў. Са свечкай у пысе дзіравай ты паказваць мне мог бы, дзе ўлева, дзе ўправа. Нуль падобнай ідэяй не мог не натхніцца і паімчаў, што меў сіл папярод экспедыцыі. Як панесліся санкі-касцянкі над сёламі, заквахтаў Ясь. З калядамі ўсіх вас вясёлымі. Во кашмар на каляды. Ад крыку шкяледава мыш і тая, куды ёй схавацца, не ведала. Калі б раніцай хто зазірнуў у панчоху над камінам, то, пэўне, спалохаўся б троху. І якім бы ні быў найутульнейшым ложак, дзеці снілі бабаяў адной бабаёжак.
Калі срэбраны месяц зазяў над сумётамі, у святле ўсе сялібы здаваліся мёртвымі. Смех святога Міколы гучаў, нібы стогны, і да стуку касцей быў звон бомаў падобны. Без сумневу, самлелі б усе ад здзіўлення, каб убачылі санкі з шкілетам аленя. А пакрыты смяротнаю плесенню фурман мог падацца Міколам святым толькі дурням. Гэта Ясь, задаволены, шчасны праўдзіва, нёс у кожную хату каляднае дзіва. Усю ноч ён ад коміну лётаў да коміну. Кожны дом атрымаў з таго свету штуковіну. Ясь не бачыў, што люд у жалобе і паніцы. Ён жа ўсім даў нагоду смяяцца і бавіцца. Стасю і Стасі малым ён паклаў пад ялінку яшчэ цёплых струны Васіля і Васілінку. Падарункам пацешыў малую Амальку, выдаў ёй духам злым апантаную ляльку. Іншым даў ён вянок, людажэрную кветку, да забойцы падобную марыянетку, паравоз з канцавінамі спрута нязвыклымі і мядзведзіка з плюшу з вампірскімі ікламі. Ясь не бачыў, што жах выклікае іскруху. Ён быў сам у палоне каляднага духу. А калі ён урэшце зірнуў з паднябесся, то пабачыў агні, знізу грукат данесся. Гэта, пэўна, салют. Наваколле святкуе, каб падзякаваць мне за работу цяжкую. Толькі быў беспадстаўна ён выбухам рады. Не салют гэта быў, а гранаты і снарады. Ад забойчых аскепкаў, шрапнеляў і куль у вышыні яго верны выцягнуў нуль. Уцякалі яны быццам бурай заспетыя. Толькі збілі іх саманаводнай ракетаю. Ясь паспеў яшчэ ўчуць, як на могілкі падаў. Добрай ночы ўсім вам і вясёлых калядаў. Ён на крыж велічэзны каменны ускараскаўся, і адкрылася Ясю карціна фіяска ўся. Я ж так верыў, што месца займу Мікалаева. Бедаваў ён, не цямячы раптам ні каліва. І ад горычы вочы закочваў у неба. Арасілася плачам магільная глеба. Ясь прыпаў да зямлі, побач роспачны нулік. Раптам голас знаёмы абодва пачулі. Гэта быў Мікалай. Даражэнькі мой, брава! Не бядуй, твая спроба пачэсная справа. Ды дарма ты мяне падмяняў, баламут. Ты прыдатны ў краіне памерлых, бо тут табе родны знаходзіцца жудасны кут. Я б сказаў табе болей,
працягваў мудрэц, ды спяшаюся надта, бо стала ўжо днець. То вясёлых калядаў! Ускочыўшы ў сані, ён імгненна растаў у зімовае рані. А калі Ясь заснуў, то вясёлы той дзед пакрыёма каляды прынёс на той свет.